Акурат сёння прайшла генеральная рэпетыцыя, дакладней трэніроўка да чэмпіянату Беларусі па футбольным фрыстайле. Дзесяткі спартсменаў з усёй краіны з'ехаліся ў Мінск, каб паказаць сваё майстэрства. Чаму ж адносна новы для нас від спорту набірае ўсё большую папулярнасць? Алексей Кондраценко спытаў аб гэтым фрыстайлераў і ацаніў іх эфектныя трукі. Для футбольного фристайла не трэба дзяліцца на команды. Тут важно індывідуальнае майстэрства. Для того, каб зрабіць некалькі простых трукаў, неабходныя месяцы упартых трэніровак. У Мінск з'ехаліся некалькі дзясяткаў маладых спартсменаў з Полацка, Брэста, Гомеля, Навалукомля. Ацэньваюць прафесіяналізм хлопцаў суддзі з Украіны, вопытныя і аўтарытэтныя фрыстайлеры. У футбольным фрыстайле ацэньваецца эфектнасць і дакладнасць выканання трукаў. Па сутнасці можна задзейнічаць усё цело. Пры гэтым мяч у спортсменаў спецыяльны. Главная задача – это оценить уровень владения мячом во всех трех стилях. Это upper body, это делать трюки на голове, на шее. Ситинг – это делать трюки сидя. И ловеры – делать трюки стоя ногами. Вот. И они оценивают эти качества, плюс насколько человек артистизм развит. Хлопцы спаборнічаюць парамі ў так званых батлах. На тое, каб паказаць максімум сваіх магчымасцяў, даецца мінімальны час. У такім відзе спорту трэба не толькі ўразіць суддзяў, але і парадаваць гледачоў, бо такога ні на адным звычайным футбольным матчы не ўбачыш. У турніры хоць і перамагае наймацнейшы, але для фрыстайлераў важны і сам удзел. Пры гэтым амбіцыі і мэтанакіраванасць ніхто не адмяняў. Я вообще ставлю перед собой большие такие планки и надеюсь на первые места. Хотя у нас пока на всех турнирах побеждал один человек, вот, и это не я. Очень давно ждал этой сходки. Хотелось бы увидеть, что ребята научились за зиму. Какие-то новые трюки, может, новые стили. З такім багажом ведаў, уменняў і вопыту, гавораць хлопцы, будзе прасцей выступіць на першым у Беларусі чэмпіянаце краіны па футбольным фрыстайле. Дарэчы, ён пройдзе ў сталіцы ўжо гэтым летам. Алексей Кондраценко и Миколай Рузавин, агентство «Теленовин».